Так. О, пайшоў стрымчык, бачу. Нават якасці зноўку няма. Дзякуй. Дзякуй, шчыра дзякуй. Я табе ў сраку. Хе-хе. Вітанкі, Алексей Жбро, вітаначкі. Так, першы. Толькі пачаў. Я думаю, штосьці не так, а я акуляры забыўся прануць. Окуляры, холера. Во. И мы павярнуліся у калідорчыкі, дзе мы ўпершыню сустрэліся з павукамі. Таксама калісьці было так. Ну, вядома. Я думаю, гэткая гісторыя ёсць у кожнага, хто носіць акуляры. Так, давайте узгадваць, як тут што працуе. Чую павука. Вось там. Я зрабіў сабе гучней. А, ну гэтую загадку мы ўжо разгадалі. І праз тое, што я зрабіў сабе гучней, нам будзе хорарна. Вітанкі Рэгана. Стоите зеленое на месте. Яблычок. Сёння я так по-спартанску. Мне толькі вода і яблычок. Але гэта толькі таму, што я абжэрся. Я пасля школы прыйшоў і добра так нажэрся. Штосьці я не зусім зразумеў, што адбылося. А, нам туды трэба кінуць штосьці. А потым што? Потым прайсці наўпрост? Давайте возьмем, напрыклад, у руку Раліфа акурачак. Вітанкі ватафака, не, гэта трошкі не дота. Трошачкі, але блізка. Як школа, задзёўбся ўшчэнт. Апошнія заняткі даволі напружаныя. Не спрацаваў? Акурак не спрацаваў, сур'ёзна? Алексей Жбро сёння адпрацаваў 4 заняткі, было не такім стомлены, ну я даволі стомлены. Калі экзамен на пачатку лета дзесьці. Літаральна як сесія ў гэтым самым ва універсітэце. А, слухайце, магчыма, яго таксама тэлепартуе. Так, глядзіце, яго тэлепартуе. Вось ён ляжыць. Акурачак наш. А што нам у гэткім выпадку рабіць? Ага. А, нам патрэбна адсюль паспець прабегчы вось так, я так разумею. Дакладна трэба паспробаваць каменьчык. А, холера. Не. Штосьці, мне здаецца, яно мусіць не так.
Вітанкі, вітанкі. Сёння мы адразу пачынаем з моцна такой загадачкі. Ні халеры не простай. Што ў нас тут адбываецца? У нас вось там ёсць клавіша, на якую калі націснуць, адкрываюцца гэтыя дзверы. Але там трэба паспець націснуць і прабегчы ў гэтыя дзверы, таму што з клавішы тэлепартуюцца і мы, і тое, што на гэтай клавішы стаіць, то бок нават прадметы адтуль ляцяць. Ні халера не проста. А, дарэчы, вот афякі ж мусім зрабіць нагадванне, што калега. Не. На хуткасць праскочыць нельга. Мы, вядома, хуткія, але не настолькі. А што тут рабіць? Каб прайсці ў гэтыя дзверы, трэба націснуць тут на кнопачку. Але мы не паспяваем. Яно дуже хутка перасоўваецца. Ауч. У мінулы раз мы тут не ўсё даследавалі. Мы сюды ўжо валіліся, але не дадаследавалі. Вітанкі машнінскія. Вітанкі рэйдеры. Я бачыў, што вы сёння добра так пагуляліся. Пагуляліся ў файную гульню, але назву стрыма паставілі нейкая індзі. Я падазраю, што аматары To The Moon за гэта маглі б вам сраку адарваць. Вітаначкі, вітаначкі. Дзякую, дзякую. Так, сёння Грымрок. Вітанкі ауч патата. Мы сёння па калідорчыках швэндаемся. Зваліўшыся адтуль, мы бэмкнуліся сюды. Во-во-во, вось тут така. Адсюль мы прыляцелі. Во, ціртхе малайчынка адпомсціла за аматараў якасных гульняў, а не AAA шырпатрэбу. Сімнаццатая, ну так, дзесьці так. А мы таксама, ну, гэта не зусім легенда, гэта на вузкую аўдыторыю аматараў халодных калідорчыкаў. То есть акуратна мяне. Вось сюды мы таксама, дарэчы, звальваліся. Што робіць гэтая панелька? Давайте паспрабуем сюды кінуць акурачак. Можа, што адчынілася. Outlast 2 9 гадоў. 9 гадоў, халера, ён ж выйшаў пазаўчора. Які трындзец. Сюды таксама можна зваліцца. Окей. О! Отключили телепорт? Тут був телепорт, а зараз його нема. Серйозно? Час хутка ляціць, ну.
І на гэтую кнопачку хутчэй за ўсё можна націснуць. І ён зноўку запрацаваў. Окей. Давайте ўсё ж таки адключым. І прыкінем, калі мы зваліліся вось тутака, каб патрапіць за гэтую рашотку, трэба зваліцца ў трошкі іншым месцы. Тут мы уже былі. Трошки іншае месца мы патрапіць не можам. Ці змянілася тут што? Там ўсё яшчэ рашотка. Туды ўсё яшчэ трэба неяк патрапіць. А мы не можам. Мне падабаецца, дарэчы, што загадкі тут даюць добра так прасрацца. Чым далей, тым весялей яно робіцца. Памятаю, у школцы грала. Я нават не памятаю. Сталкеру 20 гадоў. Халера. Так, каменчик телепортнула. Забрали каменчик. Не, на хуткость не атрымліваецца. Давайте паспрабуем туды кинуть каменчик. Не, ўсё адно падаем. Калі б там гэтая пастка закрывалася, было б прасцей. Але яна не закрываецца. Без яе мы праскочыць просто не зможам. Таму што там рашотка перашкаджае. Катэгарычным чынам перашкаджае. Давайте пашукаем, што тут яшчэ ёсць. Магчыма, яшчэ нейкія кнопачкі я прапусціў. На гэтай сцяне нічога, на гэтай сцяне тэлепорт. Сюды мы будем звальвацца ў будучым. Чыста нібыта. Паходня дагарае, нічога страшна. Учора я трошки захрас на слупе, але слуп усё ж таки уласнаруч даследаваў. Таму давайте не будем спяшацца. Дарэчы, жэрці трэба. Я забываюся, што нам трэба жэрці. Ой-ой-ой. А нам жэрці-то хочацца надта. Толькі зараз зверну увагу. Пажэрлі, пажэрлі. Павучкі, да іх дабрацца трэба. У нас тут перашкода на шляху, а менавіта вось прышпілы з порталамі. Гэта фактычна портал 3. Асаблівы ціўтарскі слуп той самы. Злыя слімакі скончыліся. Яны, мабыць, былі дужа пачатковымі варагамі, таму што вось яны былі на пачатковых узроўнях, а зараз іх даўно ўжо не было. У нас тут цяпер павукі і жэўжыкі з пікамі, пікінёры, халера. Гэта нас вядзе сюды, тут мы ўжо ўсё забралі. Вось чутна, што з-за сцяной павучкі, чуеце?
Вось гэты гук, гэта павучкі. О, каменьчык. Забираем каменьчык. А калі мы закрыем рашотку, магчыма тут што адкрыецца? Ну, штосьці не бачу насамрэч. Штосьці мы упускаем. Тут можна пагасіць паходню, таму што тут даволі светла. І давайте падумаем, што тут можна зрабіць. Мужики з доўгімі пікамі, гучыць страшна. Ну так. Даволі страшненькія. Але дохнуць даволі хутка. То бок іхнія пікі карацейшыя, чым яны сам сабе аб гэтым думаюць. Як нам закрыць? О! Ну так, і гэта таксама тэлепартуецца сюды. Вось гэтую яму трэба неяк закрыць. Відавочна. Калі будзе закрытая гэта яма, з цэнтру мы можам праскочыць вунь туды. Ці вунь туды, у залежнасці ад таго, што нам патрэбна. Знесиливаются хутка. Давайте пошукаем. О, слухайте, там же яшчэ ёсць ямы. Я ж забыўся, тут яшчэ ёсць ямы. Вось сюды мы зваливаемся и вылазим. Тамака, а тут яшчэ ёсць яма. Во. Калі мы звалимся сюды, мы потрапім у нейкае іншае месца. Давайте паспрабуем. Захоўваемся і таке. Оба! О, грыбочак. Не бі мяне, грыбочак. Памры ўжо, грыбочак. Да божухна. Нарэшце. Ледзь не забіў Пюрбая. Скатыняка грыбочак. Гэта у нас тэлепорт відавочна вышэй. Гэта у нас броненагавіцы. Так, гэта у нас броненагавіцы. Ці ёсць тут што націснуць? Слухайце, нібыта і няма. Вось адтуль мы звальваемся. І далей тут праходаў няма. На жаль. Героі, ну тут мы паставілі сабе найвышэйшы ўзровень складанасці. Мы бы паставілі сабе класічны рэжым, то бок у нас няма мапы. І пры гэтым гульня даволі казуальная і лёгкая, у тым сэнсе, што вось на тым каменьчыку, на якім мы захоўваемся, яго можна націскаць колькі заўгодна разоў, ён адкатваецца праз пэўны невялічкі час, і ён воскрасае ўсіх маіх гульцоў. То бок гульня адчуваецца аж надта проста і праз гэтыя ўсе прышпілы. Добра, што хоч загадкі складаныя. А вон там гэта што? Вось гэта. Это трымалка паходні, мабыць. Вось гэты каменьчык, ён зараз адкаціцца. І мы ўсіх пахілім. Захіст. Но Пюрбай моцна абаронены. Іншая справа, што мы неяк не даем рады з прасоўваннем далей.
А що у нас тут така? А, тут у нас была тая заля со слупом. Хе-хе-хе. Ці не. А, мы вось тут біліся. Дакладна, дакладна. Ось, дарэчы, рэшткі гэтых пікінёраў. Можа, тут што трэба ўзяць? Тут мы ўсіх аддубасілі, ўсё палуталі. Я забыўся, што гэты паверх мы ўжо добра так аблазілі. А-а! Дзякую, Белбаскет. Я трошки спужаўся. Спрацавала як скрымер, таму што тут ціха і хтосьці шапоча. І тут бах. Біццікі, дзякуй, дзякуй вялікі за біццікі. Ну, бачыце, каменчык зноўку працуе, хоп, а ўсе пахіліліся. Адзінае, што я падазраю, што ад голаду мы хутка будзем дохнуць, таму што у нас ежа скончваецца. Грошы страшна, без жартаў страшна. Таму што гучна, я ж казаў, я сабе выкруціў гучнасць павышэй, каб чуць, што тут адбываецца, таму што тут важна. Тут важна чуць, што адбываецца. Ну так і што мы будзем тут рабіць? Мы праскокваем сюды, мы паспяваем націснуць на кнопку, але нас з яе тэлепартуе і нас, і той, што ляжыць на кнопкі, калі мы штосьці пакладзем на кнопку. Усё адтуль тэлепартуецца тэлепортамі. У гэты бок мы не паспяваем. Сюды паспяваем. Але гэта ад гэтага нам аніякай карысці. Гіпнажаба? Ну не, у нас не серада. У нас субота. Дарэчы, як у вас выхадныя, распавядайце, як яно? Ці файненька вы адпачываеце? Ці адпачуваеце ўвогуле, таму што вось я не адпачуваў, сёння быў у школе, стаміўся, піпец. Яно цікава, але стамляе. Але цікава. Але стамляе. Не, усе сцены я дакладна прамацаў. Усе і паўсюль. Не, гэта таксама не закрываецца. Працуе на выхадных і практычна не адпачыла за чацвер-пятніцу, халера. Jak tak, zebył se pratoje, što sonne pecia tak rani zazwyciany. Witanaćki. Miał, miał, miał. Вітанкі, вітанкі, Пюрбай. Сам выпрошваў мяне, маўляў, а давай больш. І сам забыўся. Холера. Осуджаем, осуджаем. Чаму б не осудить?
То бок бегчы насамрэч націскаць гэтую кнопку няма сэнсу, таму што пакуль мы паспяваем да яе дабегчы, ўжо позна. Тэлепорты перасоўваюцца з гэткай хуткасцю, што мы нічога не паспяваем. Магчыма, штосьці ёсць на сценах. Давайте уважліва глядзець на сцены. Калі мы вось гэтак праскочым, давайте паглядзім на сцены. Чыста, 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 чыста. Нічога няма на сценах. Халера. Як так-то? Больш солі на мае раны, яшчэ больш. Ну, мы натуральна нікуды не паспяваем. Нас тэлепартуе вось на гэты ўваход і ўсё. І нічога не зробіш. Цікава. Штосьці мы прапускаем. Штосьці дзесьці нейкі сакрэт. Прычым нейкіх падказак нават няма. Але мы чуем павучкоў. Чуеце павучкоў? Там непадалёк ёсць павучкі. На пліце рэч пакінуць? Так, мы спрабавалі пакідаць на пліце рэч. Гэта не дапамагае, таму што рэч таксама тэлепартуецца. Бачу, каменьчык мы туды кінулі, і ён павярнуўся да нас. Калі была закрытая вось гэтая халера, все можна было б вырашыць, але яна не закрытая. Давайте паспрабуем яшчэ пашвэндацца ўнізе. Чамусьці мне здаецца, што гэтую пліту мы можам неяк закрыць і гэткім чынам вырашыць нашыя праблемы. Гэта не дзверь, гэта рашотка, то бок туды мы пралезці не зможам. Але тут мы націснулі на каменьчык і знік тэлепорт. Гэта нібыта добра. Оу-оу-оу. Кожнага разу мяне пужае гэтая халера, але як атмасферна. А калі кінуць рэч у тэлепорт, тэлепартуе... Не, ён тэлепартуе пэўны пункт, то бок на ўваход. Тэлепорты, яны маюць свой выхад, у кожнага свой. І вось у тых дзвюх тэлепортаў, якія перасоўваюцца, выхад там. На гэтую пліту можна штосьці пакласці. А, слухай, а можа на гэтыя пліты можна штосьці пакласці? Ці можам мы прасунуць штосьці? О, слухайце, а можна? О! Адкрылася! Халера! Дзякуй, я штосьці не падумаў, што праз рашотку мы можам руку прасоўваць. Але халера, гэта сакрэт. Гэта дае нам штосьці прышпільнае, змяіны нарукаўнік, але па сюжэту гэта нас не прасудзе. Так, змяіны нарукаўнік, 2 абароны супраць атруты і ўсё. Ну, няхай будзе таксама вось. Турбаю, халера. Гэта чыста сакрэт. Бляха, я быў упэўнены, што дзякуючы гэтаму мы зможам вырашыць тамошнюю нашу праблему. А выявілася, што не. А ніякіх кнопачак, а нічога. Ну, затое знайшлі сакрэт. Трэба ім не грымрок нафлібустріць. Вядома. Файная гульня, і мне шчыра тут так утульна, што я ж не магу.
Асабліва падабаецца момант на пачатку, калі вось ты заходзіш у меню і ў меню пафасная музыка ты-да-дом, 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 амаль што Skyrim. Потым націскаеш зайсці ў падзямелле і цішыня. І толькі вось гэты эмбіент, нават не эмбіент, проста гукі падзямелля. Не, мы спрабавалі. Тая пліта гэтак не спрацоўвае. Я памятаю, што некаторыя пліты спрацоўваюць, калі над імі штосьці ляціць, гэтая не спрацоўвае. Класічная халера дужа падабаецца. Аж піпец як падабаецца. Ну, не паспяваю, трошки не паспяваю, каб заскочыць вось туды леваруч. В сэнсе? Шо? А што адбылося? Адзін з тэлепортаў прайшоў скрозь мяне і не тэлепартаваў мяне. Гэта шо? Гэта як? Pingwin, Arechana podkreślenie karze, machlarstwo. Анамалії? Ну, я шчыра кажучы не ведаю, што вам на гэта адказаць, шановнае гаспадарства. Давайте пакладзем тут каменьчык. Ёсць адчуванне, што мы неяк мусілі гэтак прайсці, таму што націскаючы на гэтую пліту, у нас закрываецца ў цэнтры пліта. Дзякуючы гэтаму мы дакладна зможам прайсці далей. Але чаму не спрацаваў тэлепорт, я ўсё адно не ведаю. Я ведаю, куды тут мы ўпадзем. Мы сюды. Мы знізу глядзелі вось у гэтую адтуліну. Трэба было на гэтую пліту нешта кінуць. Лагічна, вось адтуль сюды трэба было кінуць. Я шчыра кажучы, нават не заўважыў, што ў нас тут у гэтым калідорчыку ёсць нейкая пліта. Але мы неяк пешшу сюды прыйшлі. Просто прыйшлі пешшу. Вось вырашылі такія. А мы хочам. І прыйшлі. Усё бліжэй і бліжэй гучаць павучкі, дарэчы. Оба. І праскочылі. У нас мала каменьчыкаў застаецца, таму што мы іх пакідаем ва ўсялякіх гэткіх месцах. Але галоўнае, што мы прасунуліся. Уважліва аглядаем сцены, каб сакрэты не прапускаць. Гэта, дарэчы, прышпільная схема. Мы знаходзім усялякія сакрэты, просто намагаючыся прайсці далей па сюжэце. Дзень добры, каменьчык. Так, гэта далей. А тут у нас што? А што гэта? Глядзіце, гэта павучыная яйка. Гэта павучыная яйка. А што нам з ім рабіць? Фаербол кастуем. Страла. Гэта ўсё арыгані. Мы прыйшлі адтуль, яшчэ можна пайсці сюды. Воу, завалены калідорчык.
І ён, дарэчы, зверху завалены ў тым ліку. І там мы чуем павучкоў. Павучкоў тут чутна адаўсюль. Уважліва глядзім сцены. Здаецца, чыста. Ну што, наступнае. Pingwin, kurre podkreślenie byciowe, nijaka i pawagida pawuczna i maladzi. Калі ён раптам вылезе, я ўпэўнены, будзе бяда. Таму сапраўды ніякай павагі. Павучкі тут моцныя. Калі ім даць магчымасць, яны мне сраку адарвуць, таму ніякай павагі. За гэтай дзверу павукі. Во, яшчэ павук бяжыць. Яны шпаркія, халера. Воу-воу-воу-воу-воу. Вау. І яны моцныя, таму ім халера нельга. О! Вы бачылі, ён нас толькі адзін раз швэндануў і даволі боляча адразу. Ух, які шпаркі. Сыкатна. Шо, на сценах чыста? Здаецца, чыста. Я чую яшчэ аднаго. Не спяшаемся. Ці можам мы аргане даць штосьці больш істотнае? Ну, у нас ёсць 5 стрэл. 5 стрэл гэта больш, чым 3 сірукены. Давайте походню аддамо. Энгрыралев. А аргане поставім замест сюрыкенаў лук. Аргана-цыбулятар. Вогненны выбух чамусьці на нас працаваў. А чаму? У гэтых халера пячорах адбываецца усялякае дзіўнае. Давайте асцярожней, таму што, бачце, тэньшык у нас трошки памятае. Мне падалося, ці там павук? Не, павук дзесьці вось тутака. Мінус яйкі. Я хочу пажэрці, кажа нам кнопачка. То бок гэтая кнопачка хутчэй за ўсё актывуецца з дапамогай ежы нейкай. А ежы у нас не той, каб шмат. Давайте грыбочак пакладзем. Не? Я хочу пажэрці, кажа нам надпіс. Аргана-цыбулятар. А колькі табе пажэрці-то хочацца? Дарэчы, трэба памятаць, што ў нас да халеры ежы менавіта ў тэньшыка. Вітанкі, хай. Было крыўдна за павукоў у катор. А што там было з павукамі? Чосьці зялёнае.
трэба закінуць і націснуць. О, ён павярнуўся. Глядзіце, нагавіцы і ключик нейкі знайшоўся. Ля прышпільна. Знайшлі ключик. А куды ён трэба? Дарэчы, гэтыя дзверы неяк моцна закрытыя. Тут той завал, які мы бачылі з іншага боку. Чуеце гэты гук? Чуеце? Там не адзін павучок, там іх шмат. Давайте я вам гучней зраблю, каб вы дакладна чулі всю гэтую прыгажосць. Нібы здзяйсняеш геноцид віда. Можа быць, так. Увогуле мы ў гульнях часта гэткім займаемся. Так, калі адсюль бегчы, куды трэба бегчы? Трэба бегчы сюды і вось тут мансіць. Окей. Мы зноўку сябе падпалілі чамусьці, а чаму мы сябе падпалілі, я не ведаю. Два павучкі. Павучкі добра гараць, але тэншык памерла. Так, мы з дапамогай тэлепорту уратаваліся. Тут у нас каменьчык ёсць, які трэба падабраць, і трэба пайсці адрадзіць памерлых. Павучкі дужа небяспечныя, бачце, адзін раз прапусціў, адзін удар, і ўжо столькі бяды. Тут у нас не геноцид, тут у нас... В сэнсе, а як ты сюды прыбег? А як ён сюды прыбег? У той момант, калі ён на нас кідаецца, ён стаіць побач з намі. І калі ў гэты момант пульнуць фаербол, ён трапляе ў тым ліку па нас. Боже, якія халера танцы. Хух! Ёсць контакт. А як ён сюды пролез? Там ж былі вось гэтыя тэлепорты. Мабыць, ён таксама намацаў тэлепорт, які не працуе. Прышпільна. Но падчас варожай атакі лічыцца на наша... Во, я гэта і прамовіў толькі што. Менавіта. Хутчэй за ўсё гэтак яно і працуе. Так, нам трэба зноўку тую кнопачку націснуць. Цяпер ужо па правілах. Тут праходзім, забіраем каменьчык. І вось мы зноўку тутака. Тут мы забівалі павучка.
А где мы забивали павучка? А, мы забивали павучка ось тут, такая 10. Не, тут завал. Холера, павучок яшчэ гучыць. Бярем фаербол і на пагатове. Адтуль выбегла 3 павука. Холера, танцы. Ну. Давай, давай. Yes. Колькі у нас да ўзроўню? На стартавай для першай часткі і перад апошняй на другой планеце была пячора з павукамі і агромністай колоніяй яек. Усё можна было разбіць дзеля рэдкіх, нават унікальных крышталёў для мяча. Ну, гэткія агульні нас часта штурхаюць да усялякага неэтычнага відавочна. Дарэчы, ўжо ходку новы ўзровень. Ва ўсіх, акром арыганы. Арыгана неяк павольней з узроўнямі разбіраецца. Невядома чаму. А, слухайце, у нас ж там нейкі ключык быў. Окей. Значыцца, тут мы зараз знойдзем яшчэ адзін ключык. Калі карыстаць нейкую больш сур'ёзную магію, якая у нас ёсць больш сур'ёзная магія? Магія зямлі. Воу-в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 оу. Иди в сраку. Откуль ты пробег? Ау! Здавалася, такая простая баёўка, а столькі усялякіх халера нюансаў прыхаваных. Yes. Не, павучкі супер прыгожанькія, мне падабаецца, як яны выглядаюць. Хе-хе. Аргана у нас злодзей, яна шпуляе. Баш кінжалы, лук, метальная зброя усялякая. Она супер класічная рога. І тут таксама генацыдзім карацей. Чым гэта трэба рабіць хуценька. Таму што калі яны павылазяць, будзе бяда. Павярнулі ўсе сюркены. Знайшлі нейкі асаблівы грыбочак. А я думаю, чаму яны так пруць і пруць? А гэта таму, што тут да халеры яек. О, мы знайшлі новую зброю для Юрбая. І ключык знайшлі.
Замест мачэты цяпер у Пюрбая будзе доўгі меч, які б'е мацней з гэткай жа хуткасцю. Выдатна. Пюрбай цяпер больш карысны. Яшчэ одна павязачка. Трэба будзе разабрацца, дарэчы, з вопраткай, таму што вопраткі цяпер неяк аж за-да халеры. Яна займае месца ўжо. Ужо займае месца, ўжо перашкаджае. Глыбока ў душы я бард, але спяваю неяк як магільшчык. То бок добра, прыгожа, натхнёна. Як і мусіць спяваць бард. Яшчэ грыбочак вось гэты незразумелы. Па адчуваннях ён мусіць рабіць атруту. А гэтыя дзверы нас куды прывядуць? А, гэта зрэзка. Во, ось тут мы здабылі першы ключык. Выдатна. І сюды ключык нумар 2. Яшчэ бачу яйкі. Яшчэ бачу яйкі. Хуценька, я ўсё яшчэ не ведаю, што гэтыя яйкі робяць, але на ўсялякі выпадак мы іх знішчаем. Таму што калі з іх будуць вылазіць павукі, гэта будзе супер дрэнныя навіны. Вітанкі, вітаначкі. Пляха напужаў. Скрымер сраны. Рэтрыт. Тэншык атруцілася. Ау, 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 ау. Пюрбай атруціўся. Так, тут -1. Ух. Магчыма, цяпер выжывем. Таму што яшчэ секунду таму гэта было не гарантавана. О, божухна, як гэта было напружана. Я б нават збегаў, захаваўся і пахіліўся. Толькі трэба ўзгадаць, як... Нягледзячы на тое, што тут нібыта ўсё піпец як заблытана, я больш-менш нармалёва арыентуюся ў гэтых вашых калідорчыках. Ух! Злая мама не прыбегла. Можа быць, можа быць. Эргана неблага так розным кідаецца, больш балюча за сапраўдную зброю атрымліваецца. Да гэта сюрыкены. Тут проста кідаць можна ўсялякае рознае. Вось каменьчыкі, у іх пашкоджанні 10. У кінжальчыкаў пашкоджанні меншыя, чым у каменьчыкаў. Ну так ці інакш, у сюрыкенаў яшчэ большае пашкоджанне. То бок мы усялякае кідальнае паназбіралі да халеры. Яшчэ ў нас ёсць гранаты усялякія, я падазраю, што яны будуць піпец як моцна біць. Давайте паспрабуем скарыстацца, дарэчы, гранаткай. Калі наступнага разу сустрэнем павука, кінем па яму гранаткай. Так, прамацоўваем. Мы вырашылі пампаваць, прамацоўваць магію зямлі, таму што ў нас зараз ёсць 3 заклёна на магію зямлі. І цяпер мы можам скарыстаць вось гэты.
Суві атрутнага разраду. Трэба будзе паспрабаваць. Давайте яго адразу прапішам. Вось так, вось так. І калі мы ж... Так, гэта кідальная магія. Выдатна. То бок у адрозненне ад фаербола, які б'е побач, гэта страляе ў далечыню. Каменьчыкі ўжо з бонусам, таму што ў руцэ. Ну так. Давайте паглядзім. Гранату ось здымем. Так, каменьчыкі самі па сабе 5, кінжальчыкі самі па сабе 8, сюрыкены самі па сабе 11. Сюрыкены больш чым у 2 разы мацнейшыя за каменьчыкі. Тут яшчэ сапраўды бонусы хутчэй за ўсё накідваюцца, таму што ў нас арыгана цяміць. І Пюрбай прамацаваўся. Не фаербол, здаецца, нешта іншае. Ну, гэта умоўная назва. Я ж выпадкова назваў. Я, дарэчы, нават не чытаў, як яны называюцца. Давайте паглядзім. Вогненны выбух гэта называецца. Магія вагню 2. Так, Пюрбай. У Пюрбая цяпер ёсць добры меч, таму ёсць сэнс прамацоўваць далей меч. Прынамсі на 1 пункт дакладна, таму што гэткім чынам мы паляпшаем яшчэ здароўе. Абладункі, атлетыка. Мы можам прамацаваць атлетыку і атрымаць яшчэ плюс 10 здароўя. Хуткасць. Давайте яшчэ плюс 10 здароўя. Каб менш паміраў у нас. Пюрбай. Ну, гэта залежыць ад памеру каменьчыкаў. Насамрэч тое, што ты апісаў. Каменьчыкі, так бы мовіць, бываюць розныя. Так. Вяртаем паходню ў руку, таму што ўжо ні халеры не бачна. Мы прайшлі праз дзверь. Дзе? О, а нас тут не было. Нейкую траўку знайшлі. Ці яна вырасла. О, яшчэ адзін сюрыкен знайшлі. Недарма зазірнулі. Вось толькі невядома, дзе гэта мы. Таму што вось тут ужо ёсць, ужо адчуваецца заблытанасць насамрэч. Вось нейкая кнопачка, якую я ўпершыню бачу. А дзе гэта мы? Ля, капец. А дзе гэта мы? А, магчыма, тут мы біліся з гэтымі 2 павукамі. Так, давайте паспрабуем зарыентавацца. Ой, павучок выйшаў, бачыце, лапка. Як файненька. Ой, зараз ён нам сраку парве. Тэншык атручаная. Так, з чаго мы там робім супрацьяддзе? Халера, яшчэ паўзе штосьці. Чуеце?
У каго вось гэта вось усё? Во, знайшоў. Ступка. Не. Шклянка. Во, вось гэта бярэм. Оба. Супрацьядзе. Спакойна, Тэншык, не хвалюйся, ўсё будзе добра. На. Оба. І, як я і казаў, застаецца пустая бутэлька пасля скарыстання. Выдатна. Слухайце, нам трэба нарабіць супрацьядзяў, таму што мы з павукамі зараз будзем моцна маць справы, так бы мовіць. Давайте зробім на будучыню. Не працуе гэтак? Глядзіце, можна моцнае супрацьяддзе рабіць. Наадварот, гэта атрута. Прышпільна. Будзем ведаць, што атрута робіцца вось гэтак. Так, а дзе там гэтыя яшчэ вось? Гэта забяром. Гэта вып'ем, каб Тэншык была здаровая. Пустую бутэльку скарыстаем на што? Таксама няхай будзе супрацьяддзе. Каменьчык, дарэчы. А што гэтыя грыбочкі робяць? Цёмныя рытуалы. Крывявкі. Крывявкі выкарыстоўваюцца ў цёмных рытуалах. Прышпільна. Так. Мы зноўку тутака. Вось гэтая сцяна адкрылася. Вось тут мы біліся з павукамі, дакладна, тут яны мяне пужалі. Вось з гэтай залі мы недаабследавалі ўсё іншае. Спачатку, вядома, трэба паглядзець на сцены, таму што могуць быць сакрэцікі. Плюс у нас тут падазрона, даволі падазрона, ёсць слаты падпаходняй, магчыма, ёсць нейкі сакрэт з гэтым звязаны. Але халера яго ведае. Падазроны пакойчык. Так, менавіта. Менавіта ў гэткім пакойчыку мы учора захраслі, пакуль я нарэшце не дадумаўся, як падсвяціць менавіта слуп. Давайте і тут таксама паспрабуем падсвяціць слуп. Слуп святла, халера. Не? Не спрацавала. І, дарэчы, ужо, як на мяне, ужо прыйшоў час трошкі памайнэджыць інвентар, таму што ужо не хапае месца. Няхай Пюрбай у нас будзе цягаць паходні. А вось вопратка гэта тое, што трэба перабраць. Нож. Нож хуткі, але ён піпец які кароткі. Гэты жылет, хутчэй за ўсё, хутка трэба будзе аддаць Тэншык. Нагавіцы плюс 2. Сіла удараў. Захіст плюс 3. Шкада насамрэч. Шкада штосьці выкідваць. Пакуль ёсць месца, давайте не выкідваць. Ставіць паходні ва ўсе дзяржальна. Давай паспрабуем. Не, нічога не адбылося.
Было б файна, калі б нейкая дзверка адкрылася, але яна не адкрылася. Ухіленне мінус 10. Дарэчы, магчыма, тэншык моцна атрымлівае па спіне праз вось гэты баніцэт. Ён дае мінус 10 да ўхілення на гэтым этапе. Давайте яго прыбярэм. Няхай будзе як ёсць. Няхай тэншык ухіляецца. А ніводня гандляра, вось гэта, дарэчы, сапраўды сур'ёзная халера. Але агулам сапраўды было б дзіўна, калі б тут былі гандляры. Так, тут мы ўжо ўсё даследавалі, мы сюды выпадкова прыбеглі. Гэта вось гэтая сцяна. Карацей, націскаем і бяжым вось так сюды. І там нас лупашаць павучкі. Панеслася. А, боляча. Яшчэ павук. Ау, боляча. Трэба хутенька зжэрці супрацьязі, інакш пюрбай падохне. Я гэта дарма зрабіў. Гэта была памылка. Этот быў таксама місклік. Пюрбай активно. О, хутенько, хутенько. Пюрбай не дохнуть. Малайчинка не сдох. Ухваляю. Давайте похилим. И хутенько разлупашим гэтыя яйки. Бо мне все еще непокойно, калі побач гэтыя холера яйки. Отбились. Было непросто, не беражусь. Ты бачыш, жывы, все нормалёва. Досыць стагнаць. Сюды мы можем просто выйти. А, давайте, дарэчы, прамацуем. Давайте тут постоим, прамацуем арэгану і тэншык. Арэгана. Па-першае, табе трэба пажэрці. Трымай грыбочак. Па-другое. Ухіленне. О, ось сюди можна укинуть і атрымаць дадатковае ухіленне. Выдатна. Метальная зброя. Хуткамятанне можна прамацаваць будзе на наступным узроўні. Давайте укінемся ў гэта. Арэхана подкрэсленне кажа, ням. Смачна есці. Бутэлькі сапраўды захоўваюцца так. Бутэлькі тара шматразовая. Во, кидаем все ў лёгкія абладункі. Выдатна. Цяпер можна апрануць вось гэтую жылетку. А гэта можна аддаць арэгане, каб яна прыгоженька выглядала у павязцы набедранай, на сцёгнах і ў дуплеце. Араль іх толькі ў нагавіцах. Граната кайфовая. Граната суперкарысная. Не ваншоціць, але экалагічны лад жыцця. Ну, гэта не той, каб экалагічны, гэта просто лагічны. Калі б тут трэба было збіраць бутэлькі на кожны раз, калі трэба штосьці зрабіць, быў бы трэндзец.
О, яны канчаткова адкрыліся. Выдатна. Чую наперадзе павучка. Берем фаербол. Чуеце? Поўзай скатыняка. Бяжыць, бяжыць! Ужо бяжыць, халера. Але ж прыгожа бяжыць. Пазаду яшчэ бяжыць, ці мне падаецца. Зараз у спіну як уваліцца штосьці атрутнае. Будзе непрыемна. Не патрапіў. І я не патрапіў. Ес. Окей, живем. Можно мансить, можно. Коленки мерзнуть. Нормалевая набедренная повязка. Иди сюда, я тебя бачу. Иди сюда, прыгажончик. Я ж тебе бачу. Я ведаю, что ты там. Божухна, як там все забудовано. Вы серьезно думаете, что я туды пойду? Не. Я почакаю вас тутака. Алло. Во-во-во, бачу тебе. Иди сюда. Хе-хе. Оба. Размансили. Идеально. Амаль что без пашкоджанняў. Нічога, Арыгана, хутка табе таксама знойдзем нагавіцы. А што гэта? Вараны скельны жук. Гэта ежа. Нармалёва нам накінулі ежы. Ухваляю. Ці тут ёсць штосьці яшчэ? Давайте оглядзім сцены. Здаецца, усё окей. Трошки ежы знайшлі. Нармалёва. Пакуль што вось у нашым, так бы мовіць, плейстайле галоўнае не губляць сюрыкены, каб яны дакладна ўтыкаліся ў ворага. А што гэта? Рукавішкі. І тады ўсё будзе окей. Чую скатыняку. Не одну. Іх там дакладна некалькі. Чуеце вось гэтае? Паспаць? Дарэчы, можна будзе паспаць. Я просто не той, каб зразумеў, як яно працуе. Мы можам у які загодна любы момант паспаць. Калі ў гэтым месцы бяспечна, нам нават ніхто не перашкодзіць. Пінгвін, кіртха кажа, ты-бы-ды-бы-ды-бы-ды. Ты-бы-ды-бы-ды-бы-ды. Менавіта яно. Алло. Вітаначкі, я цябе бачу. Яшчэ дзверы. Карацей, спачатку гэтыя калідорчыкі пачысцім, а потым будзем адкрываць дзверы. Цып-цып-цып-цып-цып. Цыпа-цыпа-цыпа-цыпа. Я цябе бачыў.
Яны просто патрулююць яшчэ даволі значную тэрыторыю, так бы мовіць. Рэтрыт! Pingwin, purre podkreślenie bykarze, guli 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 guli. Гулі. Ці ён будзе нас сюды аж пераследаваць? Ау, ты там згубіўся? Алло. Неяк так атрымліваецца, што толькі аргана і трапляе. Божух, наколькі іх там. Хутчэй за ўсё мы штосьці націснем, тут нейкая сценка адкрыецца, і ўсе яны як вываляцца адтуль. І будзе нам дупа. Але давайте... Вау-вау-вау! Ты откуль вылез? Минус. Мансим. Паспрабавала дадаць сироп, ірландскі лікёр у фруктовы чай. Смачна атрымалася. Нармалёва. Прапануеш не націскаць? Дык гэта ж досвед. Нам сраку, вядома, адарвуць, але ж гэта досвед. Колькі там да новага ўзроўню? Палова. Нам трэба мацавацца. Чуете? Открылася! Бежим! Сессия! Нас затиснули, ці мне падаецца, не? Пакуль не затиснули, але... Амаль што затиснули. Холера. Не проигрыш, а бесценный. Холера, і дзе мы зараз? Мы зараз піпец як далёка ад таго месца, на якім падохлі. Ну нарэшце, насамрэч нарэшце гульня дала прасрацца ў тым сэнсе, што нас адкінула далёка назад. Таму што да гэтага неяк было занадта проста. Так, што мы прамацоўвалі? Атлетыку, здаецца. Так, атлетыку. А сюды мы ўкідвалі ўсё ў магію зямлі. Так, нам трэба, пачакайце, нам трэба... А дзе ў нас было захоўванне? Трэба праверыць. Тут мы былі, таму што яйкі расчаўленыя. Яйкі яшчэ тым важна іх разбіваць, што гэта маркеры. Маркеры таго, былі мы тут, а ці не былі. Вось тут мы былі ўжо. Выдатна.
вось мы прыйшлі зноўку сюды. Вось тут дзверы. Гэта той слуп, вакол якога мы танчылі. Тэншыку трэба зняць гэты халера баніцэт. Прыбіраем гэтую лухту. Трэба накрафціць супрацьяддзяў і аддаць іх на пярэдні край. Так, крафтим. Гэта тэншыку. Гэта пюрбаю. Вось так, вось так. Окей. Каменьчык сюды. З ежай у нас нібыта ўсё окей. Арэгані можна пажэрці. Трымае арэгана. Штосьці грыбочак жарэм зноўку. Досвед заціснуў галочку. Ну нічога, бачце, мы яшчэ раз пажэрлі. Хіба гэта дрэнна? Давайте яшчэ раз зазіраем сюды. О, вось тут мы ўжо не былі. Тут мы ўжо не збіралі. Тут дзесьці ёсць сюрыкен. Я памятаю. Во, сюрыкен. Сюрыкены гэта важна. Вось за гэтай сценкай заціснуты павук. Мы зараз націснем на гэтую кнопачку і выпусцім яго. У мінулы раз мы яго развалілі з дапамогай гранат. У гэтым разам гэткім займацца не будзем. Будзем фаерболамі лупашыць. Разбураем яйкі. Натискаем. І мансім на звычных тэрыторыях. Минус скотыняка. Размансили без проблем. Так. Все, гэтая стенка открытая. Теперь мы натискаем гэтую кнопочку, бяжем сюды. И тут дохнем от паука. Потому что тут их два. Да, и нас затиснуло одразу. Ля, як нязручно. Минулый раз мы тут дали рады лепш. Мы его фактично уратовали, а ему не сподобалось. Ну так. Слухайте, подобается. Вось ужо так падабаецца. То бок відавочна гэта купа павучкоў просто дае нам прасрацца, але гэта цяжкасць, першая цяжкасць літаральна. Карацей, там трэба будзе скарыстаць гранаткі, каб хутка забіць аднаго павука. Затое і цяпер я лепш арыентуюся ў мясцовасці, то бок зноўку гэтыя калідоры робяцца як родныя.
Вось мы зноўку бярэм гэтае, зноўку забіраем сюрыкен. І вось ужо кайфовенька. Зараз зноўку гэтага павука вызвалім. А што, ён за намі не пайшоў? Што ты як неродны? Мінус. Без пашкоджанняў. То бок калі ёсць месца і калі ёсць адзін павук, мансім без праблем. Калі колькасць змяняецца, пачынаюцца праблемы. Так. Цяпер ставім арыгані вогненныя гранаты. І ставім іх асцярожна. Нельга атакаваць ворага, калі ён атакуе нас. Таму што калі мы яго гэткім чынам атакуем, ён у тым ліку нас пашкодзіць. Смачна есці арыгана. Зноў ж такі нанава крафцім зёлкі. Оба. Супрацьатрутная для тэншык, супрацьатрутная для турбая. У каго там грыбочак? Грыбочак сюды. І лекі няхай будуць Пінгвін, сюды. кажа, амном-nom-nom-nem. Нум-нум-нум-нум. Вярнуцца і захавацца? Ну, калі кожнага разу бегаць і захоўвацца будзе цяжкавата. Давай гэтых дзвюх заб'ем і пасля гэтага захаваемся. А, насамрэч, ведаеце, можна туды забегчы, павярнуцца, націснуць кнопку, каб гэтая дзвера не закрывалася, і збегчы адтуль. Але насамрэч прасцей проста забіць павукоў. Вітанкі, вітанкі. Во. Давайте іх па адному забіваць. Вось так націснулі. Ідзе ў сраку. І зноў ж такі тут размансім бяспечна, без вось гэтых прышпілаў. І не вытрацім гэткім чынам гранату карысную, файненькую. Аптымізуем. Ну таму што шкада вытрачаць. Вы ж ведаеце, вось гэты лут-гомблінскі рэфлекс, калі не хочацца вытрачаць. Не хочацца вытрачаць гранатку. У тэншыка ўзровень. Так, абладункі. Каб можна было апрануць вось гэтую лухту. Яшчэ што можна, куды можна? Атлетыку, каб была плюс 2 сіла. Тэншык, трымай вось гэта, а дуплет аддаму арыгані, якая ўсё яшчэ ў павязцы на сцёгнах і ў дуплеце, і ў сандаліках. Гранаты з намі да фінальных тытраў. Магчыма, ёсць такая імавернасць. Як казалі класікі, набойчыкі трэба берагчы. Що ти там повзаєш, скотиняка? Ти цяпер там один. Не поспел выскочить. Знову не поспел.
Мабыць, варта да яго завітаць усё ж такі. А, халера! Завітаў! Во, ўсё ж такі скарыстаўся гранатай, таму што я максімальна няўдала стаў. Мне за спіной закрылася дзвер. О, дарэчы, супрацьядзе спатрэбілася. Адразу зробім новае. Што там яшчэ хтосьці поўзае побач? Мінус. Цяпер тутака адкрыта. Тутака мы забярэм паходню. А ты куды? Я тутака. Танчым. Сюрыкены добра працуюць. А, халера. Трошки не патрапіў сюрыкенам. Але ўсе сюрыкены на месцы. Магільчык быў перайграны павуком. Яшчэ адзін доказ перавагі арахнідаў. Ну дык, а чаму я іх малюю? Менавіта таму? Арыгану ўжо можна прамацаваць. Тут мы ежу збіраем. Жучок. Бачце, які смачны засмажаны жучочак. І дзесьці тутака нас чакае вось гэтая самая эпічная сценка. Але спачатку яшчэ будзе некалькі звычайных павучкоў. Ідзі да мяне. Ідзі да мяне, прыгажунчык. Паходні, дарэчы, таксама ёсць адчуванне, што іх не трэба эканоміць, але я ўсё адно эканомлю. Нагавіцы і кеды. Магчыма, калі знойдзем. Pingwin, purre podkreślenie bykarze, bracy, nehadzi, getę pastkę. Мы ўжо ведаем, што гэта пастка. Калі мы ведаем, што дзесьці пастка, гэта ўжо нашмат менш пастка. Пастка, пра якую ведаеш, яна ўдвая менш небяспечная. Дзе той халера павучок? Ці мы яго забілі выпадкова? Тут ж мусіў быць яшчэ павучок. Давайте яшчэ пачакаем. Бо не здавалася, тут мусіў быць яшчэ адзін павук. Дзіўна. Ну окей. На гэтым этапе ўжо, вось на гэтым этапе ўжо можна па адчуваннях павярнуцца трошки да камня захоўвання і захавацца. Тым больш, што ў гэтых калідорах я ўжо не быў у сябе дома. Трошки б'юся аб сцены, але гэта праз тое, што я ўсё яшчэ не даю рады з кіраваннем. А, гэта ён павуку? Ну так. Вось павукам гэта дакладна небяспечна, таму што цэлая купа агрэсіўных маўпаў швэндаецца па файненькіх калідорах. Гэта сапраўды небяспечная сітуацыя. Мне падаецца, ці калі вось у нас паходня згасае, у цемры пачынаюць шапаціць усялякія жэўжыкі.
Ці то падаецца, ці то... І ну сапраўды гэтак ёсць. Арэгана, давай тебе прамацуем. Арэгане мы ўкінулі ў ухіленне трошки і ў метальную зброю. Дарэчы, як там арыгану? Хітр фіатхер называецца арэгана у нас. Тры маўпы і адзін таурус, ну. Павучкі побач з крышталём пастку зладзіць. Было б насамрэч кайфова. Калі б яны... Вось і павучок, дарэчы, якога я ўвесь час чакаў. Калі б яны гэтак зрабілі, я быў бы супер задавольны і ўражаны. Знайшоўся, скатыняк, а я цябе згубіў. А дзе ты быў увесь гэты час? Мінус павучок. О, яшчэ адзін паўзе. А дзе вы хаваліся? Халера, па тэншыку патрапіў. Ау. Усё яшчэ блытаюся з кіраваннем, халера. Все сюрикены на месцы. Трошки пашкодзілася тэншык. Згодны на макароны з тушонкай, а то і тут хутка ўжо жукамі гадаваць будуць. Дык ён смачны. О, дарэчы, трэба пажэрці. Вось зараз тэншык яго жарэ. Глядзі, вараны жук. Вараны. Скальны жук. Оба. Бач, як наелася тэншык. Смачненькі. У нас яшчэ і хлеб ёсць. Так, все, тут, здаецца, мы ўсіх пазабівалі. Цяпер засталося палезці ў тую пастку. А, во, яшчэ адзін, халера, адкуль ты ўзяўся? Ну, мо ідзі сюды. Гэтых скатыняк мы дакладна будзем закідваць гранатамі. Таму што я намагаўся выбегчы з гэтага калідора, каб патрапіць у месца, дзе ёсць дзе мансіць. Але не хапіла. Не хапіла хуткасці менавіта. Ну куды ты ідзеш ужо? Оба, забітыя. Карацей, там мы разбурылі 3 яйка, і праз гэтае у нас адкрылася сценка. Вы гатовыя, дзеці? Калі наадварот бегчы наперад, а там мне няма куды бегчы наперад. А, слухай, магчыма, і ёсць. Так, там ёсць куды бегчы наперад. А шо гэта за месца? А шо гэта за дзвер? Столькі месца, што ўжо ёсць па адчуваннях сэнсу тым, каб замалёўваць усё гэтае хараство. О, слухайце, у нас інвентар у Пюрбая забіўся ўшчэнт. Трэба ўжо рыхтавацца штосьці выкідваць. Вось калі мы разбурылі гэтае яйка, у нас адкрылася сценачка. Чуеце? Адкрылася сценачка. А,
А, вось яна дзе адкрылася. Вось чаму яны так хутка мяне заціснулі, таму што пазаду таксама адкрылася сценачка. Прыціснуліся дупай да сцяны, каб з тылу збоку ніхто не мог нас кусануць. Давай гранатку. Боляча. Боляча. Пахіліліся. Гранаткі, дарэчы, скончыліся. Ух. Размансілі. Размансілі, шаноўнае гаспадарства. А там наперадзе яшчэ штосьці ідзе. То бок насамрэч нам пашчасціла, што мы размансілі. А яшчэ нам пашчасціла, што з намі ёсць арыганы, таму што арыганы тут больш за ўсё шкоды ім лупашыць сюрыкенамі. Сюрыкены супер карысныя, як выявілася. Вось у гэтае месца адкрылася. Тут у нас трошкі зёлак. І ўсё. То бок на нас кинули да халеры павукоў і потым далі магчымасць пахіліцца. Выдатна. Ключ? Там дзесьці быў ключ? Ну зараз знойдзем. Я вось падчас бойкі не звярнуў увагу. Але зараз знойдзем. Просто што збегаем захавацца. Мы перажылі гэтую супербойку, суперпастку. Можна зазірнуць і да каменьчыка. І там усё яшчэ за сценкай соўкаюцца павукі. Вось, мы ўвесь гэты час на гэтым паверсе бачым спуск ніжэй, але вось гэтыя халера ямы нам перашкаджаюць. Можна было б прайсці вось тут. Вось тут можна было б прайсці, але мы не можам. Карацей, гранаты нам... Ауч. Ну я малайчынка. Гранаты нам дапамаглі, і яны скончыліся. Бачыш, а ты, Пюрбай, баяўся. Гранаты ўжо скончыліся. У нас яшчэ засталіся атрутныя і адна марозная, але агулам гранаты вогненныя ўжо скончыліся. Так, ну што, ідзем шукаць ключык, які я не заўважыў. Рукавічкі, гэтыя пакойчыкі мы пакуль яшчэ не адкрывалі. Не спяшаемся, так бы мовіць. Тут чыста, а тут у нас грыбочак. Нічога на падлозе няма, адсюль таксама проста выскачыў павук. Пазбегаеш тэлепортаў па дарозе назад на ўсялякі выпадак. Просто таму, што я кірую сваім тым самым лёсам. Ніхто мяне не тэлепартуе, кром мяне самога. 4 гранаты амаль што абрабавалі. Ну так,
Затое ты выжыў. Ты жывы застаўся дзякуючы гэтым 2 гранатам. Яшчэ бачыў цікавую сценачку, ля дзе не скажу. Правильно, не кажы. А, во. Сапраўды ключик, дарэчы. Я думаю, шосьці ззяе. А гэта ключик. Чую павучкоў. За вось гэтай дзверру павучкі. Выдатна. Давайте падаследуем яшчэ калідорчык. Здароўку, хлопцы. 2 павучкі. Яйка. Усё яшчэ не ведаю, што робіць яйка. Так, гэта халяўны досвед, пакуль што няхай будзе там, дзе ён ёсць. О, нейкі шчыт новы. Божухна, вы паглядзіце, колькі іх там. 5, што найменш 5. Халера 5. Жость. Не, сюрыкены не пролетаюць. Бач, захрасаюсь. А нават калі б проляталі, нам бы ўсё адно гэта не дапамагло. Колькі ж досведу зараз атрымаем. Ух, сапраўды досведу аж да халеры. Настолькі шмат досведу, што мне аж сыкатна. Дарэчы, нататка. Що за нататка? Ухіленне +7. Выдатны шчыт. Нататка. Паўсюль павукі. Да ты геній. Я не ведаю, хто ты, але ты геній. Паўсюль павукі, кажа. Ха-ха. Залаты ключ. А куды нам гэты залаты ключ скарыстаць? Шо ж, як вы тут? Так, гэта той самы пакойчык. Магчыма, можна іх мансіць, ось гэтак дужа па кругу, адступаючы спіной пастаянна, але яны ўсё адно мяне заціснуць. Яны 100% нас заціснуць і парвуць. Давайте ўсё ж таки паадкрываем тыя дзверы, якія мы раней бачылі. Там, магчыма, таксама будуць прыгоды, але хутчэй за ўсё менш. Дзень добры. Можна атрымаць люлей. А, гэта просто скарот? Халера, гэта просто скарот, сур'ёзна. Вось калі б я маляваў мапу, я б у гэткую сітуацыю не патрапіў бы. Там бы адразу было б бачна, што гэта скарот. Ну окей. Так, відавочна, нам трэба туды. Відавочна, залаты ключик трэба будзе скарыстаць дзесьці там за гэтымі павукамі. Вось гэтую дзвер мы пакуль што не чапалі. Гульня нават людзей пашкадавала. Дык ты бачыў, колькі там павукоў? Яна не пашкадавала. І блізка не. Так, тут, здаецца, павучкоў няма. Яшчэ адна скрынька. Зараз паглядзім, што ў гэтай скрынцы, але спачатку пазыркаем на сцены. Закрыемся, каб до нас тут дакладна ніхто не дастаў. І глядзім. О, гранатка.
Магія паветра 4 на маланку. Гэта у нас сюды закидывается. Граната. Зёлкі таксама сюды, ежа сюды. Амаль што падабраў патрэбны рэцэпт. Грыбны парашок і з вядзьмарскай кветыкай дае результат. Не хапае толькі аднаго складніка. Нейкая складаная зёлка, карацей. Давайте ў гэтую скрыньку будзем складваць ежу. Каб яна займала менш месца. Тут у нас чэрап, тут у нас пуста, тут у нас ежа. Давайте ось у пустую складваць нотатки. Калі што, потым выкінем. Тут перакидваем ежу. Хто яшчэ хоча жерці? Пустая бутэлька, дарэчы. Шкада выкидваць, але вось гэтыя брыджы і туніку можна і выкінуць. Туніку можна аддаць Раліфу. У яго ёсць нармалёвая нагавіца, але торс голы. Так, сюды гэтае, дарэчы, робім ось так. Бутэлечка. Ну гэта насамрэч пюрбаю трэба было аддаць. Трэба знайсці будзе яшчэ адну скрыньку, каб усялякія заклёны, якіх да халеры ўжо, можна было б скласці неяк больш упарадкавана. Дэбафнулі сексуальнасць, затое будзе жыць даўжэй. Так, трошки паходняў. Арыгана, хочаш нагавіцы? Давайте дамо арыгане нагавіцы, мабыць. Кінжал. Лухта нейкая. Нагавіцы! Дэбафнули сексуальнасць арыгане. Все пажэрлі. А чаму тут яшчэ бутэлька пустая? А адкуль у тебе пустая бутэлька? Давайте зробім лекавальнае. Во. Все пасартавалі, все упарадкавалі. Цяпер насамрэч варта збегаць захавацца. Пасля таго, як навялі парадак, трэба дакладна захавацца. Так, тут скарыстаемся гэтым прышпілам, не падаем у ямы. Іх сюды паставілі менавіта, каб было складаней спрынціць да захоўвання. Все. Выпіў, каб не булькала. Трэйты нейкія, што ты маеш на ўвазе? Вось гэта? Наступны ўзровень, дзесьці тут было во-во-во. Рысы. Плюс 3 адзінкі навыкаў. Плюс 2 сіла. Плюс 15 здароўя. Тэньшык моцная, здаровая. Плюс 3 за кожны чэрап пры сабе.
і чэрап лічыцца, калі ён у скрынцы? Давайте паглядзім. Вось сіла 21. Штосьці я не бачу, каб гэта ўплывала. Але, мабыць, і ўплывае. Ну, ось гэта прышпільна. Тут можна збіраць чарапы, і тэншык будзе мацней. Оборона ад вагню, сила волі, ну, таму што Энгрэралев у нас маг. А арэгано рухомая, спрытная і адукаваная. Ну, не той, каб сур'ёзныя нейкія бафы-дебафы, але ось з чэрапам мне спадабалася. Трэба будзе ўлічваць. Абавязкова разбяромся, таму што відавочна, што гэта не апошні чэрап, які мы знайшлі. Ухіленне 13, ухіленне 9, ухіленне 2, 17. Па арэгане. Арэгана, я заўважу, што яны заўжды застаецца апошняя жывая. Просто таму, што па ёй цяжка патрапіць. Арэгана мансіць, як боженька. Так. Нам сюды. Тут мы ўжо ўсіх забілі. Тут мы ўсё палуталі. Цяпер трэба думаць, што рабіць з тымі халера-павукамі. Таму што іх там да халеры. Хлопцы, што з вамі рабіць? Чэрап просто так цягаў, ну так. Чэрапы гэта прышпільна. Сіла удараў. Вось, у нас 22 сіла удараў. Калі мы перакідваем гэты чэрап кудысьці, яно не змяняецца. То бок магчыма. А, во, 25. То бок сапраўды трэба трымаць менавіта у інвентары, не ў скрынцы. Окей, будем ведаць. Давайте усялякую лухту скінем сюды. Усялякія нагавіцы. Каб месца зноў ж таки не займала. Хлопцы, што з вамі рабіць? Вас да халеры, а нас усяго толькі 4 чалавекі. Дзіўны прышпіл быў. Ну так. Што трэба прамацоўваць тэншыку, каб трапляла лепш? Таран, жывучасць. Халера яго ведае. Ну, слухайте, я не ведаю, што з імі рабіць. Іх піпец колькі. Іх там, прынамсі, 5 штук. Тэарэтычна можна, ідучы дупай наперад, пастаянна адступаючы, іх пакрысе біць, калупаць, але ну гэта трошкі не аптымальна. І гэта насамрэч адзіны шлях, што ў нас ёсць. Іх там хутчэй за ўсё больш за 5 штук. Бегчы па крузе, потым зноўку зачыніць дзверы. А досвед? Так, дзверкі сапраўды можна зачыніць, я бачу, што там ёсць. А, слухайте, магчыма, можна абегчы іх па адному пускаць. А давайте паспрабуем.
Халера. А гэты тут застаўся. Калі нас знойдуць, нам капец. Яны больш не ўсе выбеглі. Не, я зразумеў, што гэта можа спрацаваць. Але можа і не спрацаваць. Так нечэсна. Чэсна, насамрэч. Чую, ідзе наша смерць. Агулам яны нас згубілі. Гэта значыцца, што іх можна падзяляць. Магчыма, у гэтым ёсць задума, што іх трэба раздзяліць, каб яны ўсе былі не ў адным месцы, а па ўсёй гэтай прасторы. Так, і цяпер у нас пачынаецца іншы прышпіл, таму што мы цяпер ведаем, што тут да халеры павукоў, але іх яшчэ трэба шукаць. Гэта не надта прышпільна, але прынамсі мы можам выжыць. І танкі павучок. Ля яшчэ прыбеглі. Все, нам дупа. Тры павукі гэта зашмат. Не, трэба трымацца менавіта ў калідорчыках, трэба трымацца як мага далей ад усіх. І калі бачым павука, бегчы. Халера весялосць. Так, ну у нас все пасартавана, все прыбрана. Усё як мы сабе пакінулі. Так, а дзе я заблукаў трошки, не ў той бок павярнуў. Так, зноўку не сюды. Трэба адкрыць хутчэй за ўсё менавіта далёкую дзвер, каб яны проста распаўзліся і іх пакрысе лупашыць. Пакрысе. Ну, трэба больш. Ага, чэрап. Дарэчы, так. Нас усе паеўшыя. Не, трэба нагадаваць юрбая. Чэрап. Оба. Закидываем сюды усялякую лухту, пакуль што не патрэбную. А у нас ёсць яшчэ адзін жылет гэткі. Цікава. Аргана ў нагавіцах.
это не тое месца. А, слухайте, насамрэч можна ўвогуле змагацца тутака. По одному пускать. А, адсюль нельга націскаць, на жаль. Інакш можна было просто запірацца з адным павуком тут бегаць, потым новага пропускаць. Але гэтак не спрацуе, таму што яны забягуць сюды ў траіх і парвуць. Хе-хе-хе. Вітанкі, вітаначкі. Калі б можна было тут яшчэ пасткі рабіць, слухайце, вось гэта было б цікава. Атрутны... Это рэцэпт увогуле, атрутны шчыт. Але магія зямлі 13 мы гэта не выцягнем. Маланка, слухайце, я тут подумаў, а мы можам гэтую маланку скарыстаць? Гэта магія паветра, так? Так, не можам скарыстаць. Магчыма, маланка, яна лупашыць па ўсім. Давай, магілік, мы у цябе верым. Магілік, давай, магілік, кажа пінгвін. Карацей, маланка не спрацуе. Ну добра, пабеглі. Просто рэтрыт. Бежить. Пригожунчик. Холера. Давай тут потанчим. Покуль ты тут один. Минус один павук. Одного залупашили. Яшчэ 8. А, это не тое место, холера. Чую, шкрабецца. Ауч. Мінус яшчэ один. Амаль што без пашкоджанняў. Не, слухай, вось калі у цябе просто адсутнічае такая опцыя, як мапа, просто па змаўчанні адсутнічае, ты звыкаеш арыентавацца. То бок я сябе тут адчуваю даволі утульна. У сэнсе арыентавання. Мінус скатыняка. Яшчэ штукі 2. Прыблізна. Чую. Ходь сюды.
Не спяшаемся, не рашим. Осторожно. Не ризикуем. Без пашкоджання амаль што. Падзямеллі Дагерфола не здаваліся асабліва заблытанымі. Не, мапу, вось што я дакладна памятаю у Дагерфоле, гэта мапа сапраўды ўражвае. Там просто открываешь мапу і такое адчуванне, быццам гэта ось цэнтр палётаў НАСА. Ні халеры не зразумела. Мапа там сапраўды лютая. Я памятаю, там ёсць яшчэ адзін павук, які просто стаіць. Яго не чутно, таму што ён просто стаіць, скатыняка. Ну, маркеры, мапа, гэта ўсё яно у асноўным перашкаджае. Трошки пашкодзіліся. Хуценько лікуемся. Хова. Слухайте, ёсць імавернасць, што мы ўжо ўсіх залупашылі. Вось у падзямеллях насамрэч арыентыры гэта не тое, што трэба. У падзямеллях арыентыры гэта не спартыўна. Падзямеллі мусяць быць менавіта заблытанымі, менавіта без арыентыраў. Іх сэнс у тым, каб цябе заблытаць. Таму аніякіх арыентыраў. Ты шо? Ух! Карацей, гэта, як выявілася, не настолькі страшна, насколькі я сабе ўяўляў. Усіх парубалі, увесь досвед сабралі. Халера. Такія ўжо знаёмыя, такія родныя калідорчыкі. І такія халодненькія, так прыемна. Не сюды. Тутака ён? Так, тутака. А не, халера зноўку. Трошки не дайшлі. Вось тутака у нас тыя дзверы, што мы адчынілі. Дзень добры. Я сабе пакідала арыентыр, калі блыталася з трупаў варагоў, прадметаў. Так? Дарэчы, таксама працуе. Вось я тут арыентуюся канкрэтна ў гэтым падзямеллі па разбураных яйках павукоў. Дужа надзейны арыентыр. Калі дзесьці разбураны яйкі, там мы ўжо былі. Сюды, дарэчы, ключак не трэба. Той самы яшчэ адзін уваход. Дзесьці мы прапусцілі нейкі сакрэт, нейкую адну сцяну, якую заўважыў Пюрбай, але я не заўважыў. Але, ну, гэта справядліва. Я не заўважыў, значыць, я не заслугоўваю, карацей. Так, захаванне адбылося. Нічога, ніякага луту тут па кутах не раскідана, здаецца. Што ў нас тутака? Дзень добры.
Спектральный перемыкач. Шо? Шо? Трэба дверку адкрыць, каб вось гэтая лухта прыляцела сюды і адкрылася. Окей. Прышпільна, а як туды ўвайсці? Дзесьці тут мусіць быць сакрэт. Таму што дзесьці з гэтага боку у нас пакойчык нейкі. Давайте яшчэ раз паглядзім на яго. З гэтага боку там ёсць калідор? Так, здаецца, там ёсць калідор. Адпаведна, туды можна прайсці. Окей. Тады дакладна трэба агледзець яшчэ раз усе сценкі на прадмет пачкі. Таму што гэтая сценка можа неяк адкрыцца. Вось у гэтым напрамку, вось тамака дзесьці за сцяною пакойчык, які нам патрэбны. Ну, окей, давай паспрабуй. Таму што зараз мы значна больш моцна захраслі насамрэч, таму што яно таксама нейкім сакрэтам хутчэй за ўсё адкрываецца. У нас ёсць залаты ключик, які мы нікуды пакуль што не можам уставіць. І у нас ёсць рашотка, якую трэба падняць. Слухайце, я зноўку не даю рады. Хоба. Это ж супер просто. Изи. Натурально изи. А нас гэтая лухта, дарэчы, забівае? Слухайте, я хочу туды пролезти. Давайте каменьчик кинем. Натиснулася. Все, яно натиснуто. Теперь открываем тутака. И тут ежа. Выдатно. Специальное шоу той пакойчыка паглядзець сцены, паглядзеў і не заўважыў. Shift? Тады гэта праблема, таму што ў мяне shift не працуе. Тэнчык зноўку хоча жэрці. Вітанкі, шаноўны. Гэты каменьчык забіраем. І гэты каменьчык таксама забіраем. Так, окей. Што ў нас тут? Во, нарэшце мы тутака. Вось каменьчык, які мы ў мінулы раз згубілі. Гэта шалом. Гэта нататка. А гэта захоўванне. Мы ўвесь гэты шлях, это вось так прайшлі кругам і выйшлі на пачатак. О, а вось сюды залаты ключик трэба. Так, шалом. Нататка.
Я знайшоў лепшыя абладункі, пакіну старое тутака. Нават не ўяўляў, як адчыняюцца дзверы. Дык я ўяўляю, трэба ключик скарыстаць. Дзень добры, сакрэт. Цяжкія чобуты. О, здаецца, мы знайшлі новую зброю для тэншыка. Шипованая булава. Трошки мацней і больш трапная. Нарэшце тэншык будзе трапляць па варагах. Нарэшце. Файненько. Там была трапнасць -1, а тут 4. Выдатна. Так. Давайте зафіксуем гэта, захаваемся і пойдзем далей на паверх ніжэй. Отдай гранату. Бутэлька. Давайте скрафтим яшчэ супрацьядзе. Ось так. Закидываем сюды. Нібыта ўсё окей. А, і паходню трэба забраць. Вава. Каб дарма не гарэла. Ух, які доўгі быў шлях. Вось гэта прышпіла, што мы адразу бачым, куды нам трэба, і толькі потым туды даходзім. Заўжды так трошки па нервах б'е. І новы паверх. І адразу нейкая пліта. Якая чамусьці не націскаецца. А, халера! Нейкія асаблівыя грыбочки. У нас пюрбай отручаны. Ау! Боляча, слухайце, яны па ўсіх б'юць. Ау! Як там? Во! Закляцце спрацавала, але нанесла 0 пашкоджанняў. Ну, яны не такія небяспечныя, як павукі. Яны, вядома, б'юць, але не такія небяспечныя, як павукі. Ау. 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 Атрутнае гаўно. А яшчэ яны крэпкія. А яшчэ гэтыя атрутныя блокі, яны застаюцца на некаторы час вісець у паветры. Ля. Трошки побитые у нас Ралиф и Орегана. Потому что гэтыя скатынякі б'юць па ўсіх. О, -1.
Колькі за яго досвіду далі? «95, не шмат. Але ўсё адно добра. Так, гэта ежа. Грыбы зусім афігеўшыя, яны кайфовыя. Гэта новы від грыбоў, які мы сустрэлі. Мне падабаецца, калі вось чым глыбей мы спускаемся, тым больш развіваюцца пэўныя, так бы мовіць, расы. Ось грыбная раса у нас тут все цікавей і цікавей. Назад нас, дарэчы, не пускаюць. А ведаеце што? А давайте паспім. Мы гэтак і пахілімся, і на новым паверсе мы звычайна бачым сон. Новы. Я спрабаваў гаварыць з іншымі, якія былі да вас. Яны былі злачынцамі, але я адчуваў, што вам я магу давяраць. Карацей, гэта наш асноўны сюжэт. Мы ідзем у глыб пячораў, там нас хтосьці чакае. Хтосьці да халеры магутны. Мы з ім збіраемся скааперироваться і гэткім чынам перамагчы, умоўна кажучы. Давайте дамо грыбочак Рыгане. Яна у нас голодненькая нейкая. Да халеры голодный. Ёсць такая імавернасць, ёсць імавернасць, што гэта пастка. Таму што пастак тут да халеры. Пра гэта гульня. Але я і не супраць. Хто там ідзе? Бачу пляшку пустую. Пустая пляшка, гэта добра. Яшчэ у нас тут скрутак нейкі, яшчэ грыбочак. Што у нас за скрутак? Одна колба, одна крапіўка, аднаўленне энергіі. Ось гэта, дарэчы, можа быць карыснае нам, таму што магія у ралефа скончваецца даволі хутка. Хто там бразгае? Зноўку гэтыя жаўжыкі-пікінёры? Цікава. Давайте паспрабуем. Холера! Лучники. Целый отряд, дарэчы. Вы ж не думаете, что я до вас буду идти? Идите вы до меня. Скотыняки. Хе, прышпільная. Памансім, патанчым. А за імі яшчэ адны ідуць. Ці мне падаецца? Здаецца, падаецца.
Новый узровень. Пюрбай у нас активно развивается. Яшчэ гэткія ж скатынякі. Не потрапили, не потрапили. Мансим, мансим. Тэншык, дзякуючы сваёй новай зброі, просто бажыць. Просто красавчик. Красавчик Таурус. Так. Давайте гэта пакуль што закрыем. І падымем узровень. Што мы збіраліся прамацоўваць нашаму Пурбаю? Парэс. Можна прамацаваць парэс. Давайте промацуем парез. Магутны удар разрывае мясо до костей. А як яго выкарыстоўваць? Як яго выкарыстоўваць? Я не ведаю. Телепорты и надписи. О, адчуваю пах пазлу. Бачите, шмат надписаў, шмат телепортаў. І з улікам таго, що тут мы зноўку бачым літаральна спуск на наступны паверх, хутчэй за ўсё гэтыя телепорты будуць не проста штосьці дзесьці перасоўваць, яны будуць нас перасоўваць у новые локации целые. Навечно захраслый, заснул. Ну, гэта насамрэч не той, каб дапамагае. Сцежкі роздумаў. Катакомбы. Зверынец. Давайте пойдем у зверынец. Мне падабаецца назва зверынец. Вам як падабаецца назва зверынец? Ага. Бачу пікінёраў. Бачу прыгажунчыка, якога трэба запусціць, каб ён адчыніў дзвер. Давайте шукаць. Арыгане не падабаецца назва звярынец? То бок нам трэба минус жевжик. Изи развалили. Что тут робится? Бачу. Можно на цаглинку натиснуть. Бачу до холеры месца. Алло? Бляха, не потрапил. О, грибочки.
Мы ўжо на тым узроўні, калі яны ўжо досыць простыя, калі трапляць, вядома. О, парэз спрацаваў. Бачылі, адразу да халеры пашкоджанняў дало. Парэз прышпільная рэч. Арэгана крытанула. Карацей, гэты парэз, гэта як крыт, толькі больш імаверны. Новы ўзровень у Раліфа і Тэншыка. Гучыць як месца, дзе нас будуць жерці, але трапляць гэта сацыяльна катастрофа. Насамрэч, сапраўды, я чакаў, што зверыніц гэта будзе месца, дзе будзе да халеры там грыбочкаў павукоў, але тут чамусьці да халеры менавіта гэтых пікінёраў. Не ведаю чаму. Так, прамацоўваем, працягваем прамацоўваць магію зямлі. Дзе там яшчэ хто ходзіць? Дзень добры. Ты адкуль вылез? Парэз, бачце, спрацаваў зноўку. Яно спрацоўвае часцей, чым спрацоўваюць крыты. То бок досыць карысная халера. Мы дзесьці згубілі сюрыкен. А, мы з яго запулілі туды. Так, Тэншыка трэба прамацаваць. І нагадаваць. Трымай грыбочак. Так, што мы мацуем Тэншыку? Працягваем булавы рабіць. Таксама няхай будзе вось таран. Як парэз, толькі таран. Вось там мы ўвайшлі. Там каменьчык. Тут грыбочак. І тут я дзесьці чую партал. Чуеце вось гэтае гу? Гэта значыць, што тут дакладна ёсць сакрэт. Вось падабралі сюрыкен згублены. Я ведаю, што ты там ёсць. А адкуль? Я ж дакладна ўсіх забіў. Яны тут спаўняцца бясконца ці што? Лепей бы ім не спаўніцца бясконца, таму што мы ж можам на іх прамацавацца піпец як. Калі іх тут бясконца, гэта значыць, што тут бясконца досведу. Віншую арэгана. Цябе таксама новы ўзровень. О, а тут кнопачка ёсць. Так, арэгана. Што мы прамацоўваем арэгане? Во, хутка кіданне прамацоўваем. Што гэта значыць? А, хуткасць кідання прадметаў павышаецца на 25%. Энергію. Зноўку ідзе, чуеце? Халера. Адкуль вы вылазіце?
Таран. Спрацаваў таран. Штосьці падазрона. Ну, я гэтага насамрэч чакаў. Але трошки незразумела, што гэта значыць. Тутака чамусьці націскныя панелі не націскаюцца паходнямі. Раней яно спрацоўвала, цяпер ужо не спрацоўвае. То бок трэба націснуць вагой уласнага тулава, каб яно спрацавала. Дзіўна. Больш моцная спружына ўнізе. Ну, а неяк гэта ж мусіць быць патлумачана. Хутчэй за ўсё спружына. Так, гэтая дзвер у нас... Гэта груган? Я чую чыйсьці крылы. Так, што мы тут мусім зрабіць? Ага. Відавочна. І зноўку. І там дзесьці яшчэ адзін ідзе. Ці мне падаецца. Збіраем досвед, збіраем досвед. Магчыма, каб яно спрацоўвала, трэба некалькі прадметаў. Давайте паспрабуем пакласці некалькі шчытоў. Таму што ў нас ужо, бачыце, тут шчытоў аж да халеры. Бляха. Два шчыты. Геть. Тры шчыты. Все яшчэ недастаткова. Так рано ці позна развяжем. Не спяшаемся з ідэямі. Мы знайшлі дзве цаглінкі. На якія можна націскаць камер больш, чым дзве. Камер 3. То бок хутчэй за ўсё дзесьці яшчэ ёсць цаглінка, якую я не заўважыў. Во-во-во, дакладна. І зноўку з'явілася скатыняка. Ты куды пайшоў? Звярні ўвагу на мяне. Парэз спрацаваў. Мінус скатыняка. Давайте просто адкрыем усе камеры. Гэта адкрыта, гэта адкрыта і гэта адкрыта. Просто адкрыць усе камеры не спрацавала. У нас ёсць 3 камеры і 3 цаглінкі. І халера бясконцыя пікінёры. Слухайце, а калі іх сюды зацягнуць?
Я зразумеў, чаму яны бясконцыя. Гэта не для таго, каб мы прамацоўваліся, а для таго, каб іх зацягнуць сюды. Ідзі сюды. Раз, пікінёр. Хутчэй за ўсё гэта сапраўды так працуе. Ля, прышпільна. Чакаем яшчэ пікінеру. Але, шаноўнае гаспадарства, зараз мы ў 3 камеры засунем 3 врагоў. Шаноўны. Алло? Не ідзі ў партал, не ідзі. Цыпа, цыпа, цыпа. 2. Ужо бачу, як некаторыя гульцы тут дамацоўваюцца да максімальнага ўзроўню. Шчыра кажучы, спакуса дуже сур'ёзная. Калі б я гуляў гульню для сябе, магчыма, я б тут прамацаваўся да максімальнага ўзроўню. Без жартаў. Дзе там яшчэ адзін жэўжык? Ну, там дакладна хтосьці крылаты. На пагатове трымаем фаербола. Тут яшчэ ад голаду можна памерці, чым так прамацавацца. Ну, дарэчы, ёсць імавернасць. Магчыма, яно сапраўды файна збалансавана. Ну, вось зараз у мяне насамрэч ежы хапае, і таму мы б маглі вытраціць некаторы час проста каб пашвэндацца, пазбіраць. Давайте дальше Пюрбая нагадуем, нешта ён галодны. Не максімальны ўзровень, але таксама добра. Дароўкі, як твае справы? У сэнсе. А, вы бачылі, вы чулі? Калі закрываецца 3-я, адчыняецца 10 дзвер. Магчыма, 3-ю камеру мы мусім заняць самі. Дакладна, дакладна. Ну, давайте паспрабуем. Дзверы дакладна там адчыніліся. Чаму мы не атрываем іх галовы, не пхаем тыя тэнчык у кішэньку? Гэта было б насамрэч імерсіўна. О! Мы штосьці адкрылі. О! Дарэчы, ежа. Вітанкі, Эмкрывіч, вітаначкі. Костка змяшчаецца падыўны карысны калаген. Ну, не ведаю. Ну, ты паглядзі на іх. Яны, відавочна, не дужа смачныя, не дужа спажыўныя.
Які б там ні быў калаген, яно не выглядае як штосьці вартае ўвагі. Солд. А что такое солд? Прышпільна, што тут ёсць і інвентар, і вага для кожнага асобна. То бок на інвентар уплывае адразу два фактары, два чыннікі. Зубы паламаем, хіба што суп зварыць. Ёсць суп сапраўды можа спрацаваць. Суп менавіта з костак часцей за ўсё і варыцца. Жэўжыкі. Я штосьці чую? А што я чую? Што гэта за гук? Гэта слімак? О, нарэшце, божухна! Шаноўны, як ты мяне задзёў. Ідзі сюды. Фух. То не было ніводнага некалькі хвілін, то адразу два з'явілася. Да пабачэння. Ось дзесьці тут така, чуеце? Можа тут сакрэтная дзверка є? Таму што я нагадваю, што гэта лакацыя называецца звярынец. То бок мы чакаем тут нейкіх звяроў, каб здайдзе. А тутака мы чулі кагосьці з крыламі. Ага, і гэты хтосьці з крыламі вось за гэтай сценкай. Там дакладна ёсць нейкі пакойчык. Так, гэта груганы. Бачым яшчэ некаторую колькасць іх. Лётаюць скатынякі. Так, глядзім на сцены. А як ты сюды вылез? Ціхенечка пролез. Парэз спрацаваў выдатна. А я цябе шукаў увесь гэты час, скатыняка ты гэткая. Сірукены забралі, выдатна. Калі дзе-небудзь можна будзе фарміць ежу, набіраем поўныя кішэнькі і вяртаемся. Чаму бы і не? Схема файная насамрэч. Мне падабаецца гук, з якім сірукен рве мяса. Крытычнае пашкоджанне. Не патрапіў. Адчуваю пазл.
Ах ты скотыняка, ён дэшыцца ўперад. І дэшыцца моцна. Нарэшце падох. Вітанкі беляшак, вітанкі рэйдеры. Добрага вам вечару. А мы тут, бачце, бавімся пячорамі. Вітанкі, вітаначкі, як вашыя справы? Як выходная, як субота? Паспела? Ну, я насамрэч яшчэ не збіраўся. У нас субота, таму мы вырашылі трошкі даўжэй пасядзець. Таму ўсё окей. Yes. Сюрикены на месцы. Бачце, шановныя калегі ўжо прыстасаваліся да таго, што ў мяне чётка вызначаны гэты самы расклад. Ужо ўсе ведаюць, калі я што скончваю. Все шамарыць. Określenie wykaże. My sonne belżerane paciali, kap po tym bolsz pezny skończyć. Ну, приблизно так. Так, трошки незразумела, що тут робити. Можна було б паспрабаваць скокнуць у бездань, але у нас давно не было захоўвання, таму не будзем рызыкаваць. Лагічна ўсё, і так спыніцца можна было палову гульні. Насамрэч зручна, калі гульня на штосьці роўна падзелена. Так, а дзе мы? А, мы вось тутака? Прышпільна нас закінула на пачатак гэтай лакацыі. Вось тут мы былі. Звярынец. Давайте паспрабуем з гэтага боку. Час і цячэнне. Захаваемся, а мы не можам захавацца. Я нагадваю, што нас грыбы замкнулі тутака. То бок вось месца, дзе мы увайшлі. А, глядзіце. Адкрыта. Давайте захаваемся. Я штосьці прапусціў той момант, калі гэтыя дзверы адкрыліся. Таму што калі мы забілі грыбоў, яны ўсё яшчэ былі зачыненыя. Прышпільна. Ну, то бок захоўванне ў нас усё ж такі ёсць. Выдатна. Цяпер можна рызыкаваць. Всё. Цяпер можна біцца галавой аб сцены. Так. Што мы тут робім? Нейкая пастка зноўку. Это што за гук? Нейкі адлік. А, портал з'яўляецца толькі на гэты час. Ці не? Вы хочаце сказаць, што там нейкі портал з'яўляецца на літаральна імгненне? Пэу. І ўсё. Прышпільна. О. Ножычак. Прычым не адзін, цяпер у арыганы 6 гэтых кінжальчыкаў. Кайфова. Яны слабей за сюрыкены, але, ну, так ці інакш карысна. Мае ножычкі. Скотчам? А, дарэчы, давайте. Ну, таму што я, шчыра кажучы, не бачу, куды адсюль можна патрапіць. Давайте паспрабуем скокнуць. А,
Глядзіце, нейкія новыя сцены. Ежа. Не, неяк нудна. Ён з'яўляецца на наступнае. Адпаведна, нам трэба вось гэту дакладна неяк закрыць. А як? Я бачу там нейкія парталы. Магчыма, тут трэба праз іншыя парталы ўваходзіць. Вось сюды пакуль што мы нічога не можам зрабіць. Давайте паспрабуем у іншыя. Таму што тут яшчэ ёсць парталы. Рэгана небяспечная, Тэнчык моцная, Ралеф разумны, Пюрбай прыгожанькі. Не, Пюрбай, ты быў бы прыгожанькі, калі б твая профа была б гэты самы Барт. А ты ў нас мечнік. Матка боская. А што гэта робіцца? Ёсць у нас акуркі. Давайте дапалім. І перад тым, як туды заходзіць, пакладзем на ўваход гэтую лухту. А, о, яно спрацавала і ўсё. Ага, і яно спрацавала і ўсё. А халера яго ведае, што тут маецца на ўвазе. Я бачу там цаглінку, якую можна націснуць. Глыбока ў душы ён Барт. Ну... Открыли. Лабірынт з порталамі. В'етнамскія флешбекі з Resurrection of Dark Brotherhood. Вельмі спадабаўся мясцовы данж. Вельмі цёмна, заблытана, цяжка і крыпова. А это дзе? Это гульня гэткая, ці гэта нейкі івент? Не. Так само не варыянт. Воу-воу-воу, землятрус. Блин, такая атмосферная халера кожнага разу. Так, і не сюды. Карацей, трэба знайсці шлях. Трэба прайсці пэўным чынам. Ага, і не сюды. О, нарэшце. Вау. І гэта была памылка, я так і ведаў.
Я ведаў, што гэта была памылка, навошта ж я туды пайшоў. Галоўнае зараз не зрабіць тое ж самае. Знакаміты ў вузкіх колах модна Oblivion, агромністы расійскамоўны форум ролеплей па цёмнаму братэрству даўно-даўно скончыўся, выдалі ў архіў у 11 тамах і зрабілі глобальны мод па матывах. Цёмна, заблытаная, цяжка і крыпова — гэта тое, што я люблю. Так, мне зараз у другой частцы амаль гэткая ж загадка. Я якраз скончыў гульнявую сесію перад тым, як яе разгадваць. Ужо некалькі дзён не вяртаюся ў гульню, бо не хочацца думаць. Спачуваю. Вітанкі ніндзя, усім вітанкі ад ніндзі. Ніндзя вярнулася са шпацыраў. Бляха, зноўку не туды. Зноўку не туды. Я, дарэчы, толькі зараз заўважыў, што вось гэткая колькасць крыніц святла моцна напружвае мой кампухтарчык. Вітаначкі з чаціку. Не, гэта не так. Штосьці ў канцы трошкі інакш неяк мусіць быць. Тут насамрэч думаць-то не трэба. Тут трэба проста памятаць, што, куды, ў якім парадку крочыць. І ўсё. Тут адзінае, што выкарыстоўваецца, гэта кароткачасовая памяць. Так, вось адсюль куды? Сюды ці сюды? Не сюды, карацей, уверх трэба. Просто трэба намацаць сабе шлях. Выпадкова націснуў, але куды трэба. Дагэтуль сустракаю ў фанфіках і модах, нават англамоўных, прыдумкі да сюжэта з таго ролеплею. Лакальная легенда. Ну так. Так, штосьці напрыканцы ў нас не за планам. Ну, а сюль куды? Нарэшце выйшлі. Даволі хутка атрымалася, дарэчы. Магу праходжанне лабірынта скінуць, але ў жывой адчуваецца натуральна круцей. Не, так вядома, няхай будзе. Няхай будзе на якую будучыню. Калі гэта цікавы мод, то мы да яго дабяромся. Ты мяне ігнаруеш там ці што?
Мінус. І адразу дагарэў. Так, куды мы прыйшлі? А, ён зусім гэткі. Шкада, шкада. А, вось, дарэчы, здаецца, гэта тое самае месца, куды мы імкнуліся ўвесь час. Гэта яно? Ці не? Не, здаецца, не. Карацей, сюды не трэба націскаць. Холера. Не натискается. А, советский, значится. Изи. Ключик. А, здаецца, гэта, дарэчы, той самы ключик, які нам патрэбны, каб тыя дзверкі адчыніць. А, ці вось гэтыя дзверкі адчыніць. Тэншыку трэба пажэрці. Шо у нас, дарэчы, па голадзе? Усе больш-менш добра сябе адчуваюць. Мінус. А, і вось мы падышлі з іншага боку сюды. Гэта зноўку тая мясцовасць, дзе мы забівалі агромністую колькасць. Ага. Сакрэт нейкі. А дзе што адчынілася? Што за сакрэт? Что спрацавала? А скажите мне, а я хочу секрет. Не чутно, каб нейкія дзверы адчыняліся. Мы заходзілі, дарэчы, з вось гэткага боку. А, і мы забілі літаральна таго жэўжыка, які тут шпацыраваў. Мы яго бачылі. Што за нататка? А, я разумею, гэта, карацей, трэба будзе скласці нейкую халеру. Нейкі вершык, хутчэй за ўсё. Бачце, яшчэ дзве нататкі. Мы іх калі прачытаем, будзе вершык. І мы зноўку тутака. Карацей, давайте ўсё ж такі мы сёння добра пасядзелі. Давайте захоўвацца і працягваць ужо заўтра, таму што заўтра ў мяне зноўку школа. Перад школай трэба адпачыць. Файненька, файненька. Дужа падабаецца гульня. Усё тое, што я люблю. Пазлы, пасткі, ворагі. Просто шыкоўна насамрэч. Да. Так, гэта мы клоузаем і ідзем глядзець, каго можна рэйдануць.
Добра ж адпачываем. А спаць калі? А спаць як? Дарэчы, няма каго райдануць, сур'ёзна. Усе спяць. Дзякуй, Цірхе, буду спаць 8 гадзін. Так, трэба адпачыць перад школкай. Ніхто не стрыміць? Субота, вечар? Я адзін, гэта як? Гэта што? Дзякуй, Арыгана. Паспім файна. Дабранач, шаноўныя. Калі такая справа, то без рэйду проста ідзем спадкі. Магчыма, у кагосьці ёсць у падпісках знаёмыя якія-небудзь украінскія стрымеры, то да іх можна зладзіць рэйд. Во, Цірхе, давай, кідай кагосьці. Таму што неяк скончваць стрым без рэйду неяк не тое неяк. Школу толькі не праспі. Буду намагацца. Яна з 9. Раней школа пачыналася ў мяне з 8. Было цяжка падымацца, але звычайна, дарэчы, я ў школу прыходзіў на гадзіну раней, таму што перад школай было найвесялейшае, найцікавейшае. Лілуш. Ну, давайте паспрабуем. Спадзяюся, ауч патата не нараю чагосьці ганебнага. Калі што, на наступным стрыме забанім. Ляцім да нейкага лілуша. Всё, шаноўнае спадарства. Сустрэнемся заўтра. Усім дабранач, добрых сноў. Дабранач. Патата нам будзе цябе не хапаць. Ага, зразумеў. Ну, насамрэч я магу яшчэ паспець канцельнуць. Шо гэта за лілуш? Распавядзіце мне, калі ласачка. У мяне ёсць кнопачка cancel. Таму што Вольтмана я ведаю, Цірхе яго перыядычна рэкламіць, а лілуша я ўпершыню бачу. Нельга давяраць бульбачкам у інтэрнэце. Падазрона. Ну добра, калі што, сапраўды забанім ауч патата, ляцім да гэтага самага лілуша. Там паглядзім, куды мы прыляцім. Дабранач. А так ён не стрыміць. А шо гэта за лілуш?